Усё далей і далей у мінулае адыходзіць падзеі Вялікай Адчыннай вайны. Мінула 80 гадоў, а памяць пра яе жыве ў нашых сэрцах. І няма ніводнай беларускай сям'і, якую б не накрыла сваім чорным крылом гэта жудасная вайна. Так і ў нашай сям'і ёсць чалавек, якім мы ўсе вельмі ганарымся і захоўваем памяць пра яго. Гэта мой прадзядуля, Новікаў Васіль Фёдорович. Нарадзіўся ён у вёсцы Пярэдзілка Лоўскага раёна. Калі пачалася Вялікая Адчынная вайна, яму было ўсяго 18 гадоў. Але нягледзячы на малады ўзрост, ён пайшоў ваяваць з нямецкімі акупантамі. У 1943 годзе прадзед трапіў у нямецкі палон і ўтрымліваўся ў канцлагеры Майданак, што ў Польшчы. Праз некалькі тыдняў ён паспрабаваў уцячы, але яго дагналі нямецкія салдаты і зноў адправілі ў канцлагер. У 44 годзе прадзядуля зноў зрабіў спробу уцячы. На гэты раз яму пашанцавала. Ён змог дабрацца да Брэста, дзе сустрэўся з савецкімі салдатамі. Васіль Фёдорович зноў адправіўся на фронт, быў паранены. За праяўленая мужнасць і гераізм мой прадзядуля Новікаў Васіль Фёдорович узнагароджаны ордэнам Вялікай Адчыннай вайны і медалём за перамогу. Я ганаруся тым, што з'яўляюся праўнучкай салдата-пераможцы.